Знакаміты бульбасрач – гэта рыса нашага характару. Калі беларусаў прывучылі маліцца аднаму Богу, то яны ў ахвяру сталі прыносіць проста самі сябе. Я не толькі здымаюся голай. Я 100% ведаю і пра цябе, і пра цябе, і пра сябе. Ну, камусьці там падабаюцца верхнія, а камусьці ніжнія там в БРСМе. Чорт! Якая ганьба! Дзякуй, вязі яшчэ беларусаў. Адказнасць і эмпатыя – гэта чыннік нашага характару. Робіш дрэнныя рэчы, рабі іх якасна. Беларусы монадушныя і не крывадушныя. Але ў сексуальнасці гэта гіперкампенсуецца. Вітаю, я Алесь Чахоўскі і вы на маім YouTube-канале «Беларускі вайб». Я працягваю новую рубрику беларускага вайбу ў форме відэападкастаў і сёння я са сваімі гасцямі буду размаўляць пра вайб беларускага характару. І сённяшнімі маімі гасцямі з'яўляюцца прыўкрасныя людзі, беларус і беларуска, Бажэна Ліс і Віталь Рыжкоў. Бажэна Ліс – мастачка, дызайнерка, культурніцкая дыпламатка. Віталь Рыжкоў – паэт, сцэнарыст і, мне падабаецца, як ты сам сабе часта называеш, крэатар. Стваральнік чагосьці нейкага суперскага, клёвага. І сёння я хочу з вами паразважаць на тэму, што ёсць беларускі характар, які ў яго вайб. У тым ліку праз тое, што Віталь адносна недавно запусціў свой уласны YouTube-праект пад назвай «Беларускі характар». Спасылку можна паглядзець у апісанні. А вось тизер да гэтага праекта. Што кажуць пра нас па ўсе бакі беларускай мяжы? Яшчэ не было такога ліха, щоб Ліцвін не дзекнув. А беларусы – гэта славянскія немцы, белая Расія. Спачатку я хацеў бы даць такое, проста акадэмічнае, такое душнаватае вызначэнне паняцця характар. Характар – гэта ад грэцкай мовы прымета, адметная рыса, знак. Структура ўстойлівых, параўнальных, сталых псіхічных уласцівасцяў, якія вызначаюць асаблівасці адносін і паводзін асобы. Дык які у нас у беларусаў характар? Я прыходжу да розных высноў, самых розных, пра беларускі характар. Першаснае, мне здаецца, што у нас ёсць такая, не ведаю, ахвярнасць. Ахвярнасць з'яўляецца нейкім вынік, наступствамі таго жыцця, таго строя, які быў у Беларусі, у тым ліку ў сям'і і бягучымі абставінамі. Але давайте паглядзім на гэта з іншага ракурса. Калі б гэтага не было, то вот гэтая крэатыўнасць, гэтыя какие-то дастаткова смелыя ў тым ліку дзеянні, яны бы просто не нарадзіліся, таму што калі мы паглядзім на нацыі, у якіх там, не ведаю, дэмакратыя, свабода, там, то есть вельмі часта пасля смолтока няма пра што нават і пагаварыць. Это пытанне, чым карысна цэнзура? Это з гэтага як бы сорта пытання. То бок я маю на ўвазе, што вот гэтая крэатыўнасць і гэтае імкненне і тут парабіць, і сюды зганяць, і вот это, і пацікавіцца гэтым, і гэта эмпатыя, якая робіць характар дастаткова, гэта робіць характар гнуткім, але не падобным на іншыя насамрэч, то гэта акурат насуперак таму, што ўвесь час адбываецца вот гэты ціск. Прыгнёт не толькі і кепска, але і добра. Але вось заходзячы на тваю тэрыторыю, я акурат думаю, што многія... Такая сексуальная ахвярнасць? Да, што гэта такая, як... У розных людзей свае ўпадабанні, і ў гэтым сэнсе, ведаеце, камусьці там падабаюцца верхнія, а камусьці ніжнія там в БРСМе. І... Чаму ты аджартоўваешся? Называй рэчы свае. І вось у гэтым сэнсе беларусы – гэта людзі, пра якіх хочацца сексуальна падбаць. Ты згодная? Я, чымсьці да. Пра ахвярнасць я думала многа, і мне здаецца, што это галоўнае, але я пачала з вызначэння беларусу ўвогуле, таму што персідскія... Хто такія беларусы? Да, сіамскія коцікі, паміж імі ёсць мяжа.
Паміж беларусамі палякамі вельмі складана знайсці у нас ёсць Беласток, яны беларусы, не ўсе Не ж. ўсе. Да. Ну, глядзі, беларусы гэта тыя, хто самі сябе так вызначаюць у наш час. Дастаткова гэтага. Спытай Анхелу Спіносу Руіс. Вось, у гэтых людзей, мне падаецца, ёсць нейкія агульныя рысы, ёсць нейкія поінты, з-за чаго людзі называюць сябе беларусамі, там тыпу краіны і гэтак далей. Але мне здаецца, што якраз такі вось чэрты характара — это асноўнае, пачаму людзі вызначаюць самі як беларусы, і праз нейкі вайб, як вельмі агульнае слова да ўсяго. Давайте так, альбо мы падзяляем мужчына, жанчына і кожнага прэпарыруем, альбо все-таки намагаемся знайсці одну асобу і накидываем. Я за бясполае нешта. Якіх тэмпераменту гэтай асобы? Ну, на маю думку, прыцішаны. Прыцішаны такой флегматычны, але з элементамі сангвінізму такого. Во. І крышачку ёсць такая доля меланхоліі. Моцная. Я бы насамрэч прапанавала не браць эмоцыю, не браць нейкую характэрную рысу, а браць спектр гэтай рысы. Таму што, напрыклад, я лічу, што беларусам капец як уласцівы сорам. Ён проста не ідзе з яго зроблены ўсе быццам бы. І гэта ёсць нешта такое. То есть овер сорам, я бы сказала. При этом, калі замест смеласці гіперсорам. Так яно. Можа, смеласць я бы асобна пакінула. Давай на твоем конкретном досведзе. То есть все добра ведаюць, калі хто не ведае, то вы зараз даведаетесь, што Бажэна здымалася ню для украінскага, здымалася в прынцыпе ню, а потым украінскі плейбой узяў твае здымкі. Да. Раскажы на ўласным прыкладзе, на ўласным досведзе, як гэта было, наколькі табе наколькі гэта смела і наколькі сорамна. Мне не сорамна ўвогуле. Для мяне это творчасць. То бок я здымалася многа з 18 гадоў у мастакоў, фотамастакоў. Здымалася для сябе большасцю, і это было часта ТФП. Это калі вы просто бескаштоўна здымаецесь. Мадэль працуе на цікавасць сваю, фотограф на цікавасць твою. І звычайна гэта эксперыменты. І ў 20-м годзе, дарэчы, это быў 20-й год, і это быў жнівень, это быў канец жніўня. І, магчыма, тут спрацавала это агульны пад'ём настроя, калі ты выбіваешься, і ты такі рушыш бар'еры, вырашаешься на крутыя штукі. І у нас было вельмі много энергіі з маёй сяброўкай. Адкрылася студыя падводных такіх здымак у Мінску, і мы адснялі з'ёмку просто на нейкам кайфе, на приколе. Пайшлі пасля гэтага на мітынг, таму што это было ў нядзелю. І потым, гэтыя здымкі, яны за апошнія 3 гады разышліся многа дзе, і ў тым ліку вось гэтай зімой. Добра, плейбой апублікавалі, табе заплацілі хоць роялці нейкае? Это было ТФП. Я больш ніколі не буду здымаць ТФП. То бок фотограф атрымаў? Не, я не ведаю. А как яны аўтарскія? Яны ж мусяць аўтарскія правы ачысціць. Не, яны прынамсі мусяць атрымаць у вельмі добрай якасці, каб на вокладцы надрукаваць і мець магчымасць кадрыраваць. То яны хіба звязваліся. На вокладцы это быў не плейбой. На вокладка была ў іншага журнала, яны друкуюць. Я подписала дамову, якой я аддаю. Вот мне падаецца, што гэта яшчэ одна беларуская рыса, то есть калі ты нечым апантаны, я 100% ведаю і пра цябе, і пра цябе, і пра сябе, што калі ты апантаны нейкай ідэі там ці праектам, все, ты просто в омут з галавой, і какие грошы, а потом думаешь, ё-моё. Былі чуткі, што гэтыя фоткі пайшлі у OnlyFans. Не, OnlyFans бы не пайшлі. Як это называецца, калі за грошы прадаюцца діджитал-мастацтва? NFT, да. Давайте вернемся до той темы. То есть ты кажешь, вот эта шкала смелости, да. Але ты не рассказала про свою. То есть вам было как по кайфу, по фану, это было прям энерджи, все там из вас. Ну, это, ты спытаў, да, конкретно про... спочатку, в процессе и пасля. То есть 100% были нейкія сумневы, хваляванні.
Ну, раскажы про гэта крышачку. Ну, я вот якраз таки лічу, што ў мяне ўласцівы сорам, ён уласцівы па жыцці, але ў сексуальнасці гэта гіперкампенсуецца. Гэта якраз таки тая рэч, у якой я не адчуваю сорам. Не адчуваеш. Вот, я адчуваю сорам, напрыклад, у паводзінах, у размовах з людзьмі. Мне страшна там паказацца там нейкай дурной камусьці. Ну, гэта да першага келіха. Невыхаваны. Не, пад келіхам таксама. Так, не заўважаў. Як вы думаеце, ці згодны вы з такой тэзай, што сціпласць гэта жаданне не быць нахабным? То есть вот я просто думаю, чаму беларусы сціплыя і не смелыя у чымсьці? Таму што не таму, што яны такія, а яны баяцца залезці вот в гэту какую-то прастору, типа как-то, ну, не просто не просто узвыситься, а просто вот как бы навалиться на кагосьці і абцяжарыць чымсьці чалавека ці групу людзей. Ой, мне здаецца, гэта ўсё ў той же бок ахвярнасці, прыгнечанасці, забітасці, зацкаванасці. Ёсць жа стары гэты анекдот пра кацёл з беларусамі ў пекле, ведаеце? Давай, раскажы. Ну, пра тое, што цалкам я не буду яго распавядаць, чыста панчлайн, пра тое, што чорт, які вартуе кацёл з прадстаўнікамі пэўнай краіны, за беларусамі ўвогуле не сочыць. Таму што яны самі сочаць. Бо да, калі хтосьці пачынае вылазіць, астатнія зацягваюць у кацёл. Да, і вось гэта, умоўна кажучы, шматразовая заваяванасць беларусаў. Будзеш высоўвацца, атрымаеш па шапцы. Невядома, хто твой гэты сусед ці сябра беларус, як ён скарыстаецца тваёй нясціпласцю. Пахвалішся чым-небудзь, ён можа пачне зайздросціць, захоча сабе такое, альбо ідэю скрадзе, яшчэ што-небудзь. І ў гэтым сэнсе сціпласць дапамагае беларусам не толькі там як бы выжываць, а стала яшчэ рысы характару, якая, ну, скажем, дапамагае эканоміць. Нават калі гэта не заробленае, а прыдуманае просто. Ты ў сваім YouTube-праекце, які прынамсі пачаўся з TikTok-у, закранаеш такую цікавую культуралагічную рэч, як падзваенне асобы, да? Тое, пра што ў тым ліку і Вольскі пеў, але ён больш пра горад, які фактычна падзелены. Ты кажаш пра дзве душы. Я бы хацеў пра гэта крыху пагаварыць, таму што вельмі адгукаецца вот это вот шляхетнае сялянскае, вясковае, гарадское. Мы ўсе гэта адчуваем, наша асяроддзе ўсе гэта адчуваюць, што вот у нас ёсць гэта такая шизофренія такая ў лёгкай ступені. А я крышачку далей пайшоў, умоўна кажучы, калі праект мой працягнецца, я, напэўна, буду гаварыць пра гэта, што стан вось гэтай двухдушнасці, ён крышачку састарэлы. Монадушныя беларусы. Просто што на сёння не зможа хтосьці звонку сказаць, там, ты беларус, ты не беларус. Калі ты не лічыш сябе беларусам, лічыш сябе палякам, ці расійцам, ці украінцам, все, ты не беларус, адпаведна. І неважна, якога там колеру у цябе пашпарт і колькі там старонак у ім засталося, і па які бок мяжы ты знаходзішся. То вось жа, ну, тыпу, беларусы монадушныя і не крывадушныя, яны вельмі шчырыя ў гэтым. Ну, то бок чалавек можа і лічыць сябе сапраўды беларусам, але размаўляць па-расійску, наведваць екатерининскія балі, цалкам там захапляцца Пуціным і, не ведаю, чым-небудзь СВО, то, як бы, гэта правільна сказаць, у пэўным сэнсе чалавек сам не ўсведамляе, хто ён. І нават калі ён называе сябе тым, што напісана ў яго там у пашпарце, ну, гэта не значыць, што ён ёсць, што ён вагаецца, што ў яго дзве душы, што ў яго расійскі светапогляд і беларускі пашпарт, беларуская душа, што ён вось там дзесьці паміж горадам і вёскай, паміж імперыяй і правінцыяй дзесьці застраў. Не, гэта, хутчэй за ўсё, чалавек культурна вымушаны застацца ў тым часе, у якім жыве. Ён не пяройдзе в будучыню з беларусамі, ці з расійцамі, ці з украінцамі, ці, ну, хто вызначыўся. Гэта чалавек атавізм эпохі. Гэта як быццам бы, ведаеш,
чалавек эпохі асветніцтва, там які-небудзь, допустим, даскарынаўскі персонаж сказаў бы там, типа, да якая розніца, там, русін я ці поляк, я там, знаете, я праваслаўны. І вось гэты чалавек праваслаўны, як адзіная ідэнтычнасць ягоная, ён застаўся там у эпосе асветніцтва. А русін з Карына, які таксама займаўся, ну, які все-таки асветнік, господі, якія прымітыўныя рэчы я тут кажу. Да, ён перакрочыў і дасюль спрачаюцца, а хто ж ён быў? Дзесьці ён сябе назваў? Беларусам. Ну, спойлер, не. Ну, само собой. Ёсць такая штука, як айсберг культуры. На паверхні гэта тое, што заўважна. Прадукты мастацтва, як людзі апранаюцца, какие-то рэчы, которые, ну, відавочныя. А на глыбіні шмат чаго схавана. Напрыклад, працоўная этыка. Напрыклад, гумар. Напрыклад, сямейныя не каштоўнасці, а сямейныя звычкі. Нават тое, як мы святкуем свой дзень народзін, гэта частка нашай культуры. А як мы яго святкуем? Все по-рознаму. Я не святкую. Все по-рознаму, але паверьте мне, што туркі і кітайцы дакладна будуць святкаваць не так, як ты. Ну, гэта набор традыцый, і ён не тычыцца характару. Я зараз да гэтага Ён падведу. уплываць можа. Гэта ўсё, безумоўна, уплывае. Мы размаўляем пра характар, просто я хацеў бы нагадаць пра гэту культуру. І знаеце, пра што зараз бы я хацеў пагаварыць? Я бы хацеў пагаварыць пра такую штуку, якая абсалютна невідавочная, але мне падаецца, яна выдзяляе беларусаў у добрым сэнсе у свеце. Гэта працоўная этыка. Я шмат ад каго чуў, што беларусы адказныя, працавітыя, крэатыўныя, там і гэтак далее. Вот давайте про гэта запуджаныя. Запужаныя. Okay. Але просто запуджаныя баяцца згубіць працу. Цікава. Я сустракаў такі тик-ток ад украінскага рэкруцера, які кажа пра тое, што ў яго, як у чалавека, які падбірае людзей на працу і працу людзям, на першым месцы в топе беларусы, бо яму, як украінцу, там ажно незразумела, як так можа быць зусім беспраблемна, бесканфліктна, прям ён уладковае людзей, і людзі там прям працуюць, і працадаўцы прям кажуць: дзякуй, не вязі яшчэ беларусаў. І, ну, умоўна кажучы, гэта гаворка вядзецца пра эміграцыю все-таки, і беларусы з траўмай запісу ў працоўнай кніжцы беларускай яшчэ, з траўмай, не ведаю, самадура дырэктара, а начальства у беларусаў, як пісаў Караткевіч яшчэ, беларусы такія добрыя, але начальства і паны у іх, начальнікі над ім такія дурныя. Цікава. Ну, гэта зноў жа такі двудушнасць, это супрацьстаянне сялянскага шляхетнага. Не, дык не абавязкова. Сяляне заўжды будуць свайго пана лічыць тыранам. Можа быць, гаворка там вядзецца пра тое, што калі добры адказны беларус-працаўнік атрымлівае крышачку болей улады над кімсьці, ён і ператвараецца ў таго самага самадура начальніка тырана, чайка менеджера з не самымі гарызантальнымі сувязямі, з сектарамі в калектыве, якія не любяць адно аднога. Мне здаецца, што ў гэтым сэнсе, калі крышачку так пакалупаць, пацерці так беларуса, так там можа знайсціся дзесьці па-за гэтым сціплым, памяркоўным, разважлівым, якім яшчэ там вось такім чалавекам, досыць траўмаваная таксічная асоба, якая не ведае, што з гэтай таксічнасцю і траўмаванасцю рабіць, і выплёсквае ці ў алкаголь, ці на кагосьці бліжняга за спіны. А смешна яму можа быць толькі, калі ведаеш, на суседа яблыня ўпала раптоўна. Гіперкампенсацыя. Я думаю, што насамрэч это просто наступствы таго, што з дзесяцігоддзямі, стагоддзямі на беларускай тэрыторыі, прынамсі, людзі жылі
у страшных насамрэч умовах псіхалагічнага, эмацыйнага, хатняга гвалту. І таму, конечно, па-першае, згодна таму, што кажуць псіхолагі, я калісьці цікавіўся гэтым пытаннем, наказалі, што ахвяра гвалта, яна заўжды падсвядома будзе імкнуцца ўжо да гэтага гвалту. То бок таму, калі беларусы, напрыклад, заяўляюць такую рэч, што там з апеляцыі да нашых палітыкаў, там дэмакратычных сілаў і так далее, што вы там гэта не робіце, што вы там гэта не робіце. То есть увесь час патрэбны нейкі крэпкі кулак, які табе пакажа, куды ісці, але трэба пачынаць сябе. Мне тут трэба дадаць крышачку яшчэ ў гэты бок, ізноў жа, як кажуць псіхолагі з тиктока. То бок ты. Я спецыяліст па ўсім на свеце. Прывітанне, я псіхолог з тиктока. Так. І, умоўна, дзеці трывожных, неўраўнаважаных бацькоў, якія там могуць быць ці алкаголікі, ці што яны, у першую чаргу, якія агрэсіўныя ці не агрэсіўныя, і гэта не ясна, ад чаго залежыць. Гэтыя дзеці, яны імкнуцца найперш не да агрэсіі, а да разумення кантролю сітуацыі. Яны спрабуюць па ўсіх, скажам, мімічных гуках, мімічных нейкіх момантах, па тым, як там умоўна адкрываецца, як гучаць ключы, калі адмыкаюцца дзверы, калі вяртаюцца хтосьці з гэтых бацькоў. Пачуць, ён п'яны ці не п'яны, добрым настрой ці не, а мне трэба там нізкую ацэнку з дзённіка паказаць, а мне трэба там кішэнныя грошы папрасіць. А калі я раптоўна там натраплю не на той настрой, будзе яшчэ горш, увогуле траплюся пад гарачую руку. І вось гэта, і натуральна, не сціпласць, а спроба зразумець, господи, мне тут чалавек рукамі маша, кажа, як запытвае хаваю, што гэта ўвогуле азначае, пачынае пра нейкія свае смолтокі, праз нейкія смолстокі справы свае распавядаць. Я ж не запытваў, я хочу просто зразумець, што это. І яно, ад адной асобы да умоўна цэлых з'яваў беларускіх, там беларускі бізнес такі, типа, так... Ну што, будзем маштабіроваться? Не будзем. Типа, умоўна. І вот это вот такая трывожнасць, перададзеная спадчына шмат разоў. Я не толькі здымаюся голай, калі што. Я прапрацавала 4 гады на аутсорсе у айцішных канторах. І я якраз той чалавек, пра якога амерыканцы казалі, офігенна, яна робіць типа за 3. У нас тут вот 3 чалавека сядзіць буккіпераў у нью-йоркскім офісе, а яна там у Мінску типа за 3, давайте заробак павысім на $200. Типа, вы разумееце, да? Как раз хопіць на псіхатэрапеўта. Не хопіць. На палову. І это заканчивается выгараннем, это заканчивается вельмі страшнымі сітуацыямі, пасля якіх патрэбна реальна рэабілітацыя па год-паўтары. І потым странно, да, ты вяртаешься ў такую ж парадзігму, тому што ты реально адказны, ты лічыш гэта сваёй шчырай чартой, гэта пазітыўнае нейкае падкріпленне вельмі насамрэч таксічнай штукі. Іншымі словамі названае неўменне правільна размеркаваць высілкі і таймінг. Да, ты абяцаеш больш, чым можаш, таму што ты настолькі хочаш спадабацца і быць каштоўным. Так, і мне вось разгадка караткевіцкай гэтай аксіёмы прыйшла. Калі беларус робіцца кіраўніком, ён жа ж ведае пра іншых беларусаў, вось гэта все, і ён ведае, куды ціснуць. І вось таму ён такі кіраўнік, менеджер, прэзідэнт, я не ведаю, міністр, ён ведае, што наколькі многа можна не рабіць, правільна кіруючы вось такімі людзямі. Мы, па-мойму, зараз разгадалі страшную таямніцу. Это можна назваць нейкім майстар-класам, не знаю, парадамі. Як управляць беларусамі. Я крыху з вами паспрачаюсь у тым сэнсе, што з майго уласнага досведа там выгарання абсалютна ў розных праектах, у культурніцкіх, у айцішных, у іншых бізнесах. І плюс я знаёмы з вялікай колькасцю розных людзей, які ў розных сектарах працуюць і на розных пазіцыях. Я магу так сказаць, што на сённяшні дзень беларускі менеджмент, прасунуты менеджмент, не ўвесь, але такой, які імкнецца быць
сапраўдным то, што называецца лідаршып 21 стагоддзя, яны ведаюць усе гэтыя забабоны, і іх HR-стратэгія яна адразу прадугледжвае пазбяганне гэтых рэчаў, таму што насамрэч не толькі чалавеку каштуе шмат такая хрень, кампаніі таксама, тому што калі супрацоўнік выйграе, ну, то есть он выключаецца, он можа захварэць, он можа сысці, то ты, ну, гэта адкат для бізнеса ў пэўным сэнсе. Я просто хочу крыху пазітыва в нетаксічную размову закінуць. Мы ніколі не ведаем, калі мы выйграем, народ. Ну, давайте шчыра. Вот я на гэтым праекце ведаю, што калі я ім гарю, і потым праходзіць, не знаю, месяц складаных монтажоў такіх. Я чуў, што у сярэднім паводле статыстыкі беларускія мужчыны выйграюць прыблізна в 54 гады і апошні раз. Ну, это правда. Мне яшчэ крыху засталося. Якраз таки гэта сціпласць, яна і застаўляе нас хаваць нейкія сведкі выграння. Мы потым нічым не нарадзіўся, крышачку пацярпеў і выйграў. Да, і выйграў. І не занимаешься асабістым жыццём. Ну, то бок ты працягваеш працаваць, ты выйграў, ты працуеш, у цябе няма часу, каб, ну, займацца чымсьці акрамя працы, няма энергіі. Мне падаецца, што вы крыху мяне не пачулі. Глядзіце, я кажу пра свой праект, мяне ніхто не прымушае. Я сам в нём херачу. Мы с тобой працавалі, я сам себя выпальваю, сам. Да. Ну. І таму, ну, гэта ты кепскі менеджер адносна сам сябе. Ты не можаш як менеджер сабе тайм-менеджмент зладзіць такі, каб не выпальваць самога сябе. Давай, короче, прожарку ему просто Нормально. Пошло. Гарыць, як Чачаховскі. Давайте конструктивно, корочей. Ну да, не, да мы ахвяры, да мы выгораем, да вообще. Мы же багульняем. Все карыстаются. Давайте поразважаем на тему того, что кто такие белорусы, у вачах тых, хто нас амаль не ведае, і для тых, хто нас плюс-мінус, ну, неяк ведаюць, ну, па меншай меры гэта суседзі. Вот, Бажан, як ты думаеш? Ну, я табе не скажу одно слово, я магу табе распавесці, што ў мяне было ў галаве, пакуль мы размаўлялі, як мастачка. Так. Вобразы. Значит, першае я придумляла, як вам сказаць, знаете... Вобраз, значит, буракі. Буракі. Ты іх раскапываешь, а там бульба. Як казаў Максим Знак, што вы нас у зямлю, а мы бульба, і мы... Так мы такія, карацей, захутаныя, мы дзесьці там. У меня есть другі вобраз. От украинцев, это просто прям мем. У меня брат живе в Украине 10 годов, и мы с ним там еще, ну, до войны, конечно же, угорали, тому что для украинца такого, ну, звычайного, не для украинца, который украинский поэт, который ездит у Беларусь и насамрэч як бы ведае людей, а для таких сусед со спального района. Значит, Беларусь — это белорусские якостные двери, беларускія якасная мэбля. Это обои, это гонор тым, што ў цябе ў кватэры ўсё беларускае. І это, ну, беларуская касметика, которая насамрэч не беларуская. То есть іх быў реально як бы тренд і бренд. І на рынку, калі ты называеш штосьці беларускім, ты можаш падняць на гэта кошт. Ну, яны реально сваю касметику выдавали за белорусскую? Там была не китайская косметика, то есть там была не белорусская косметика. Кайф. Да. Ну, бывало такое. Я не ведаю на конт усёй касметики, але я ведаю на конт ты, ну, это пацвердзіць не. Беларуская тушь для вейкаў, якая каштуе 6 рублёў, лепш за любы Dior, Lancome, і гэтак далей, і гэта рэальны прыклад. Ладно, это не жарт, але, а што вось па характару? Вось умоўна кажучы, не, ну, глядзі, яна сказала, якасная гэта. Ну, якасность, некая якасность. И это датычыцца і там отношения вось гэтага там да працы. Працу, да, уладальнікаў. Да людзей. То бок там беларусы дзесьці на гэтых фабрыках, выгараючы, робяць гэту мэблю, гэтыя дзверы, гэтую касметыку, такі, ух, на там... пінск-древе піляць дошкі. Так, і яны такі, типа,
блин, прыйду дадому, так нап'юся, так адарвуся на дзіцёнку сваім за гэта. Дзённік праверу. Робіш дрэнныя рэчы, рабі іх якасна. Але якасна так рэмня выдам. Ух! Ну, это пра нейкую Каб ён адвучыўся і пайшоў пасля мяне працаваць на гэтую ж фабрыку. Працаваў так жа якасна. Да. Я бы брала гэтае слово. Пра яго можна падумаць глыбей, але у гэтым ёсць нешта супернатуральнае. Бо калі беларус заганяецца, ён заганяецца якасна. Мне падаецца, што якасць гэта як ужо вынік ад адказнасці. Да. І калі чалавек у дэпрэсіі, то такой якасны. Я бы сфармуляваў все-таки як адказнасць, што типа, ну адказная. Да. Што типа вот узяўся за нейкі кавалак працы, цягнеш. Выпалі на твою галаву у суседняй вёсцы эмігранты, якія не могуць трапіць у Польшу. Ну ты ім дапамагаеш там, да? То есть, ну как бы такая вот эмпатыя, адказнасць з чыннікам эмпатыі, так? Да, мне здаецца, што это ну нешта такое, што я прям адчуваю вот як. Дарэчы, я вам хочу сказаць, што шмат хто у маіх размовах, у папярэдніх маіх вандроўках і у розных краінах, і самі беларусы і замежнікі казалі пра тое, што гэта чыннік, то бок адказнасць і эмпатыя гэта чыннік нашага характару. Мне яшчэ вось такая штука прыгадалася пра вось гэтую, ну не ведаю, даверлівасць, дабрыню. Гэта тое, што я перыядычна сустракаю у нейкіх тиктоках, блогах расійскіх аўтаспыншчыкаў ці проста вандроўнікаў, якія кажуць про тое, што типа, блин, аўтаспынам так класна па Беларусі ездзяць, яны спыняюцца, яны там можна ў вёску зайсці папрасіць вады, там табе яшчэ цыбуліну якую-небудзь адарвуць у дарожку. У нас, кажа, тыпу, просто пераязджаеш за гэту моўную мяжу, і там тебе чалавек на 3 літры пашле на просьбу вады, а на трасе будзеш стаяць просто суткамі. І мне вось падаецца, што гэтая штука, яна яшчэ крышачку звязаная з тым, што удалося з пэўных прычынаў пажыць без ОПГ. То бок, ну, умоўна, там, ОПГ і бандытызм у Расійскай Федэрацыі меў ці мае дасюль настолькі вялікі ўплыў, што людзі перасталі давяраць адно аднаму. Увогуле, там, не прасі вады, я табе не дам. А ў Беларусі, умоўна кажучы, вось гэтая якасць, яшчэ даверлівасць, можа быць, і ў шкоду сабе яшчэ захавалася. Вось такая яшчэ рыса. Да, я згодна. Я згодна, капец як. Прычым, я не думаю, што гэта наіўнасць. А ты ездзіла аўтаспынам? Я ездзіла аўтаспынам. Мне было 17 гадоў. Ездзіла аўтаспынам. У лагерь Блік. Блік это что-то з польскіх банкаў. Беларуская ліга інтэлектуальных каманд. Ой, значит, я не інтэлектуал, я не ведаю гэтага. І я, пакуль ты казаў пра гэта, ўсё думала пра паганства. Таму што вот я так уяўляю сабе вот этой вёскі і уяўляю сабе нейкія сваіх сяброў. І мне здаецца, што это такі ўплыў мае на вот эту шчырасць, нейкая, да, даверлівасць свету, нейкі такі. Я думаю, што гэта не рэлігійная рэч. Калі беларусаў сталі, ну, прывучылі маліцца аднаму Богу, я думаю, што яны ў ахвяру сталі прыносіць проста самі сябе. Да. Вот это офигенная теза. А давайте поразважаем на тему, скажем, беларускага вайбу, вось які ён. Умоўна, мы ж бывалі на розных вечарынках, днях нараджэння. І бывалі на замежных вечарынках і днях нараджэнняў. І, скажем, калі такая монанародная кампанія, толькі беларуская, вайб адзін. Плюс пры гэтым мне падаецца, што, ну, у залежнасці так вот які ён вайб гэтых экспрэсіўнасці людзей. Мне здаецца, што асноўнае і галоўнае у беларусах, на беларускіх вечарынках, вайб беларускіх вечарынак гэта магчымасць аб'яднацца па дробных групках у сваіх інтарэсах і не камунікаваць усім адразу. Гэта ізноў мне падаецца, што пасля пэўнай дозы алкаголя гэта ва ўсіх
так адбываецца? Хіба не, я просто быў на замежных нейкіх такіх тусовачках нефармальных, не прыгаль, все разам? стараюцца все разам, там летні з мадэрацыяй, хтосьці там вось. Цікава. Калі чын-чын, то там все разам, они там трое людзей, ведаеш, з іншага кута залі. Окей, маленькія групы. Такія, хоп, адвярнуліся і далей. Там свае тэмы пераціраць, якія-небудзь творчыя ці плёткі там за спінамі іншых. Вось, што вы думаеце, які беларускі вайб на вечарынках? На вечарынках я, як дзіця тыпу 2000-х і 10-х, электронны вайб, то бок для мяне вот вайб індустрыяльных вечарын, там сияние, мечта, что там у нас еще было. Ён нейкі, закрыты, вот калі параўноўваю з нейкімі берлінскімі клубамі з техно, ён реально іншы. Туды прыходзілі, каб, паслухаць музыку ці не паслухаць музыку, але каб паказаць сябе. То бок ты не сустрэнеш там... Хто? Немцы? Беларусы. Беларусы прыходзілі, каб паказаць сябе? Паказаць сябе, это вот клуб на вечарынку. Чалавек, які, напрыклад, не сябруе там з нейкім там не в тусовке, редко прыходзіў на... Типа бывает такой момент, что типа, слухай, я запрашаю тебя на пікнік. А кто там яшчэ будзе? Да. Вот это такое тыповое пытанне. Это наше все, да, вы что? То есть это такой, знаешь, фейс-контроль такой абсолютно. на входе. И это меня так бесит, шчыра кажучы. Класс. Але з іншага боку, я хочу сказать, что вот этот вот лёгкость на подъем, так званая, яна... У беларусаў? Яна ёсць. Может быть, у маладзейшага пакалення. Прычым тыя, хто з'ехалі і крыху вот апынуліся ў лакальных вайбах там Літвы, Польшчы, все, яны паабмяклі ў гэтым сэнсе. Калі ў Беларусі гэта было, калі я жыў у Беларусі, і раптоўна што-то раз вельмі часта шмат хто адгукаўся на какие-то движовыя рэчы. У вас не так? Магчыма, нешта такое ёсць. Мне здаецца просто, што это неяк вельмі агульна, каб сказаць да ці не. Мы ж абагульняем. Я думаю, што залежыць ад таго, ад арганізатара, умоўна кажучы. Калі арганізатар правераны чалавек, які прайшоў тваю ўнутраную мадэрацыю, там типа хоць на канцэрт, хоць у вандроўку, хоць на байдарках, хоць на паветраным шары, пагналі. І чым больш імправізацыі ў гэтым, тым лепш. З правераным чалавекам хоць куды. Калі чалавек неясна, што арганізоўвае, ты ўжо хочаш запытваць, а хто там будзе на гэтых шашлыках, там, типа, а якую бульбу трэба з вочкамі ці не несці з сабой? А мне только маладая, не магу. Не пойду. Так, там, типа, ой, там у меня там нога болит, спіна ные, там, всё, там, прабач сёння ніяк. Як такое, так і такое сустракаецца. І сам я па сабе вось магу сказаць, што калі штосьці хутка арганізоўваеш і кажаш пра гэта, хто будзе, не ведаю, але імпрэза будзе вось такая, сам змест там паездкі ці там вечарынкі такі, будзе все, хто захоча, прыходзь. Ой, клас, я прыйду. Вось, не даць паспець падумаць трывожнай частцы спіннога мозга. Знакаміты бульбасрач – гэта рыса нашага характару? Канешне. Просто вам шкада, што яна ёсць? Бульбас, мы яго хочам, мне шкада, што яго так мала. У мяне вельмі правакатыўная будзе таксама думка. У мяне здаецца, што сапраўды вельмі мала руху, дыскусіі, эксперымента, і все застаецца в нейкіх такіх вельмі дробных рэфарматарскіх патушках. Вось тут хтосьці штосьці зрабіў, там крышачку. А вось дзе там, умоўна кажучы, шырокае грамадскае абмеркаванне, што, я не ведаю, там, давайте там закэнселім што-небудзь, потым адкэнселім назад, каб зрабіць рэвізію усяго назапашанага. Вось там, типа, 2 душы і там адвечным шляхам. Ці трэба яным, давайте закэнселім, давайте пабульбасромся з гэтым. Можа быць, не трэба нам у будучыню цягнуць тое, што было 100 гадоў таму і тады не працавала, і сёння не працуе. Ведаць, окей, але ці трэба нам па гэтым жыць. Ці, там далей, я не ведаю, напісаў хтосьці верш, бачыш ты, што
кепскі верш ці кепскі трек, як мой. І збольшага людзі пройдуць міма. Не вы прыйдзіце, калі ласка, мне напішыце там гэта раз'ёб ці гэта полная лухта, альбо ты там па змесце не маеш рацыі. Навошта ты туды пайшоў там, типа людзі зрабілі так вось таму, але збольшага рэакцыі няма. Але я перакананы і па сабе ведаю, мы, конечно, па сабе не судзяць, што хочацца. Ну ён такі тинейджерскі, вот гэта бульбасрач, да. Ён как бы ёсць таксічны, гэта выплеск, і потым ідзе такой дастаткова жорсткі кэнселінг, напрыклад, там чалавека, там ці арганізацыі, ці падзеі. І на вялікі жаль, гэта все вот так часто мне нагадвае некую такую дзіцячасць вот у гэтым сэнсе. І сапраўды вот крышачку туды дадаць даросласці. І трэба вучыцца. Без бульбасрачу мы не навучымся срацца як цывілізацыя. Я згоден. Да. Я думаю, что проблема не ў бульбасрачы. Я думаю, что проблема ў тым, что мы так называем некую полеміку. Мы ўсё называем бульбасрачам. І праблема ў тым, что это агіднае слово стало. Гэтае слово выкарыстоўваецца як абраза. І яно створанае як абраза. Но чаму палеміка і спрэчкі гэта дрэнна? Я хочу, каб яго было больш. Палеміку можна назваць палемікай, калі выкарыстоўваюцца пэўныя, ужываюцца нейкія правілы палемікі, калі не пераходзяць на асобы, калі ўсё ідзе в межах пэўнай лініі, пэўнага топіка. Бульбасрач — это калі з усімі... Так надо шукаць гэтыя кропкі, правілы, сэнсы. Так, моўна кажучы, магчымы бульбасрач паміж двума супрыветлівымі людзямі. Там філосаф там такі-то і мысляр і метадолог такі-то. І яны, типу, ось у мяне такая думка, што беларусы дзве душы, і мы ідзем адвечным шляхам. А я думаю, што не, і мы не ідзем адвечным шляхам. Все. Не, круто, калі яны там пачынаюць пендзелі адзін аднаму даваць. Класна. Гэта стамляе вонкавага гледача. Да. Але сапраўды пакрысе быццам бы намалёўваецца вот гэты шлях. Я думаю просто, што праз тое, што вот зацэнзуріраванасць, самазацэнзуріраванасць, стрыманасць гэта, да, то есть калі ты стрымліваеш, і потом і гэта ты выплёскиваеш, і ты выплёскиваеш гэта настолькі яскрава, што ты просто раз, і как бы, а потом ты закрылся, і как бы няма гэтага перасэнсавання, іншых рэфлексій, і насамрэч ужо сумеснага пошука нейкага выйсця з гэтай вот сітуацыі. Таму што сапраўды, калі ёсць палеміка, то пры палеміцы можа нарадзіцца нешта новае, канструктыўнае. А яно яшчэ ёсць такі аспект вельмі важны. Умоўна кажучы, вось выпусціў я трек, і кожны чалавек, які паглядзіць гэты падкаст, такі, ты хочаш шчырай рэакцыі, і я атрымаю 5 рэакцый, типа клас, агонь, і 105 рэакцый, типа говно полное, больш не займайся гэтым, калі ласка. Нормальны трек, ты, і карацей... Заніжаеш стандарт. Не, я ж пра будову. Умоўна кажучы, я хутчэй за ўсё, паколькі, як і большасць беларусаў, не такі тоўстаскуры, я хутчэй за ўсё задумаюся, а ці варта мне, я-то радасць творчасці атрымаў, а ці варта мне займацца всім астатнімі працэсамі прадакшана, публікацыі, там, змяшчэння, нейкай там афармлення, апісання. І хутчэй за ўсё, не. Типа, гаўно і гаўно. Давайте вот, каб скончыць на мажорнай ноце. Вершык давай. Час на мяне не працуе, я на скронях бачу ягоных агентаў, і мяне ўсё часцей цытуюць. Я... Назва твора. Назва твора? Давай, Бажана, жги. Сівая легенда. Блин! Чёрт! Якая ганьба! Слухайте, шмат мы пра што пагаварылі, шмат мы чаго, конечно, не пакінем, а падрэжам. А я прапаную усім, хто паглядзіць гэты відэападкаст, пісаць у каментарах, з кім з нас і з нашых тэзаў вы былі згодны ці не згодны, чаму, а таксама пішыце, што ёсць беларускі характар і што для вас ёсць беларускі вайб. Пока!